кожнага агеньчик ёсць у сэрцы і ў вачах. Праз цемру і туманы скрозь, што асвятляе шлях. У кожнага мястэчка ёсць, куды душа імкнецца. І што б у жыцці не адбылось, яно не прадаецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Двум берагам адной ракі ніколі не сустрэцца, але без іх залье лугі, ракі не застанецца. Так і паміж братоў, калі маланка пранясецца, суцешыць іх хата бацькоў, яна не прадаецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Давай! Эй! Яшчэ грамчэй, беларусы! Готовы? Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, де адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца, не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, де адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Дзе адчуваю я. Мы простые хлопцы з вёскі. За год існавання гэтага твору аб'ехалі з гэтай песняй усю нашу краіну. Вы чулі гэты твор? А мы бачылі вашы вочы. Мы бачылі вас. Мы бачылі вашы усмешкі і слёзы. Мы чулі вашы галасы. Гэта лепшая ўзнагарода для артыстаў з народа. Беларусь, вы тут? Ну дык давайте зробім так, каб усе адчулі і пачулі, што ў нас ёсць хата бацькоў. Гэта наша хата.
Гэта хата наших дзяцей і наших унукаў. І яна не продаецца. Хата куды вяртаюсь я, де адчуваю я. І не прода... Не продається. Де адчуваю, як це, де адчуваю я, де адчуваю як. Дякую, сябры! Ваш ансамбль!